Узбярэжжы рэк, азёр такімі вясновымі днямі становяцца вельмі небяспечнымі для прагулак. Пра гэта папярэджваюць выратавальнікі на вадзе. Красавікіны называюць каварным месяцам і недарма. Берагі склізкія, вада хуткая, акрамя таго, зараз перыяд нерасту рыбы, лавіць можна толькі з берагу і адной простай вудай. Некаторыя шукаюць лёгкай здабычы і рызыкуюць жыццём. Не выпадкова найбольш частымі ахвярамі вясновых вадаёмаў становяцца менавіта браканьеры. Мы уже отследили за несколько лет, значит, причины, по которым погибают люди в этот период. Но чаще всего это все-таки браконьеры. То есть, как правило, люди выходят на такую охоту, тайную, обычно поздно, вечером или рано утром, в такие места, где нет, невозможно ждать помощи.